Канцэрт у лінгвістычным універсітэце быў прысвечаны святу сярэдзіны восені. Ва ўстанову завітаў тэатр мастацтва ўнутранай Манголіі, заснаваны ў 1946 годзе. Гэты калектыў правёў больш за 13 тысяч выступленняў у 70 краінах свету і мае больш за 260 узнагарод на міжнародных і нацыянальных конкурсах. У праграме вакальныя, танцавальныя нумары, гучанне кітайскіх музычных інструментаў і традыцыйныя спевы. Іх засвоілі студэнты МДЛУ і ўжо гатовы наведаць Кітай у адказ. У нас есть свой театр танца Мэйхуа, который как раз-таки демонстрирует владение особенностями китайского танца и китайской музыки нашими студентами. Мы отправимся в ноябре месяце в Китайскую Народную Республику для того, чтобы показать умение наших студентов демонстрировать белорусскую культуру, но мы договорились о том, что будут показаны и китайские танцы. Да свята сярэдзіны восені падрыхтаваліся і ў лінгвістычным. Усіх наведвальнікаў чакалі майстар-класы ў фае універсітэта, арганізаваныя сумесна з інстытутам Канфуцыя з МДЛУ, каліграфія, арыгамі, гульні і забавы на любы густ. 我们昨天的话刚刚成功举办了第5届中白教育论坛。 Акрамя таго, у дні свята сярэдзіны восені мы праводзім 5-й беларуска-кітайскі адукацыйны форум, у якім удзельнічаюць вядомыя спецыялісты, навукоўцы з кітайскага боку і беларускага. Агульная мэта інстытута Канфуцыя, МДЛУ і Паўднёва-ўсходняга універсітэта Кітая стварыць мост сяброўства паміж нашымі краінамі. Падарункам у гэты вечар стала выкананне Беларусі і песняроў з дапамогай кітайскіх музычных інструментаў і гарлавых спеваў, дзе можна змяняць вышыню рэгістру і тэмбр. Гэта не перашкодзіла пазнаць песню, вядомую кожнаму беларусу.